Першымі ў заключны вечар фестывалю на сцэну брэсцкага тэатра драмы выйшлі госці з Гомеля, камерны хор Гомельскай абласной філармоніі, калектыў лаўрэат міжнародных конкурсаў і фестываляў, Алена Сакалова, мастацкі кіраўнік і дырыжор хора. У канцэртнай праграме камернага хору разнастайная палітра харавой музыкі. Тут шэдэўры царкоўна-славянскай духоўнай музыкі, вакальна-харавыя мініяцюры, творы беларускіх аўтараў і руская і замежная класіка. А на закрыцці студзеньскіх музычных вечароў яшчэ і жартоўныя кампазіцыі. У другім аддзяленні заключнага вечара выступіў дзяржаўны акадэмічны сімфанічны аркестр Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам Александра Анісімова. Упершыню завітаў у Брэст на студзеньскія вечары Альберт Нідель, саліст оперных труп Паўночнай Амерыкі і Еўропы і Балтыморскага опернага хору. У суправаджэнні акадэмічнага сімфанічнага аркестра Беларусі оперны спявак прадставіў публіцы разнабаковы рэпертуар на розных мовах і ў розных жанрах. Арыя Анегіна, арыя Рыгалета, арыя Фігаро Севільскага цырульніка і не толькі. Все эти партии действительно очень тяжело довольно-таки петь, потому что менять стили надо периодически, разная техника присутствует для такого исполнения. Естественно, что это непростой тест. Фестиваль очень-очень профессионального уровня, и его можно ставить наряду с остальными международными ведущими фестивалями. Почему бы и нет? Здесь выступают мастера, выдающиеся, то есть ничем не уступает тем других фестивалей, множество которых проходит в Европе и в других странах. Во-первых, я себя здесь очень хорошо чувствую, как дома. Вот. Но организация очень хорошая. Это, конечно, благодаря человеку, который все это создавал и до сих пор активно занимается этим, Лилия Григорьевна Батарева. Рэкордная колькасць вакалістаў стала асаблівасцю 32 музычных вечароў. А за ўсю гісторыю ў гэтым фестывалі ўзялі ўдзел каля 7 тысяч музыкантаў і выканаўцаў з 36 краін. Я счастлива тем, что это понимает и городская власть, и областная власть, очень поддерживают и все-таки заинтересованы, потому что всегда приходят, всегда знают, что музыка не подведет. Здесь высокий стоит требовательный подиум. Усе 4 дні 32-го фестывалю прагрымелі з поспехам, а тое, што быць і 33-му, сумненняў у публікі не засталося. Анастасія Цыкун, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».